Апынулася, што ў польскай палітыцы шмат было беларусаў. Мы маем амаль маем свайго кандыдата ў прэзідэнты Польшчы. І нават кажуць, што Йозеф Пілсудскі таксама наш. А праўда гэта ці не, мы паразмаўляем у новым выпуску падкаста «Зроблена ў Польшчы». З вамі зноў Максім і Кірыл. І сёння мы размаўляем пра беларусаў у польскай палітыцы. Увогуле беларусаў у Польшчы шмат, і гэта не ўсе рэлаканты. То бок, не ўсе рэлаканты вось новенькія. Ёсць беларуская меншасць у Польшчы. Распавядзі крыху пра яе. Што нам трэба ведаць пра яе вось у кантэксце палітычным? Варта памятаць пра так званых аўтахтонаў. Гэта вось аўтахтоннае насельніцтва, то бок карэнныя жыхары. Яны звычайна паходзяць з падляшскага ваяводства, то бок расселеныя ўздоўж мяжы з Беларусі. Конечно, тут першае, што прыходзіць у галаву, гэта Хайнówka. Так, вось гэта такі цэнтр гміны і павету на самой мяжы з Беларусю. Ось, там, дарэчы, гэта адно з месцаў Польшчы, дзе можна пабачыць беларускую мову на дарожных знаках. Клёва. Так. Дарэчы, некаторыя назвы для палякаў згучаюць вельмі дзіўна, напрыклад, назва спічкі. Ось, так, можете пабачыць вось карціночку. Так. Я бачу некалі фатаграфію пад гэтага знаку на Фейсбуку польскім, і для палякаў гэта гучала, сапраўды, вельмі і вельмі смешна. Тых, хто лепш ведаюць польскую мову, здаецца, мне здагадаюцца, аб чым гаворка. Ці шмат увогуле беларускай меншасці ў Польшчы пражывае? Згодна з рознымі дадзенымі, гэта там каля 50 тысяч чалавек. Это тыя людзі, якія маюць польскае грамадзянства і дэкларуюць прыналежнасць да беларускага народу. Але я бачу розныя меркаванні, што ўвогуле этнічных беларусаў можа быць нават пара сотен тысяч. Гэта, вядома, часцей за ўсё ўжо нашчадкі, якія апалячыліся, скажем так, і ўжо перасталі сябе не адчуваюць той сувязі так са сваімі продкамі, іх называюць сябе палякамі. Але да гэтай меншасці яшчэ прыядналіся мігранты, якіх дакладна сотні тысяч. На дадзены момант таксама ёсць вельмі розныя дадзеныя насамрэч, так, бо ёсць розныя сістэмы падліку. Некаторыя падаюць толькі колькасць тых людзей, што працуюць, так, ці тых людзей, што маюць дазвол на жыхарства, але не ўлічваюць, напрыклад, тых, хто па візах, так. Я бачу розныя лічбы ад 150 да нават 400 тысяч чалавек у Польшчы на дадзены момант. Мне падаецца, што ў ЗУСа былі нейкія дадзеныя, то бок гэта людзі, якія працуюць і плацяць ЗУС менавіта як падатак, што там было 130 тысяч ці нешта такое. І вось мне падаецца, што гэта той мінімум, які дакладна ёсць. Але дакладна трэба памятаць, што ў гэтых людзей часта ёсць сем'і. Напрыклад, ёсць дзеці, якія, вядома, не працуюць. Таму гэты падлік такі, скажем так, вельмі ўмоўны. Мне здаецца, што можна, скажем так, прыкладна прыняць, што там каля 300 тысяч можа быць агулам, калі ўзяць проста ўсіх беларусаў, якія жывуць і нешта робяць у Польшчы. Ці хацелі калі-небудзь беларусы ўплываць на польскую палітыку? Падчас выбараў, напрыклад, у 89-91 годах у Сейм быў створаны беларускі выбарчы камітэт, так, які згуртоўваў вакол сябе розных дзеячаў менавіта гэтых аўтахтонаў. Так. То бок гэта былі там і дзеячы культурніцкія, і нават звязаныя там з рэлігіяй. Канечне, яны былі праваслаўнымі ў асноўным. То бок нейкая беларуская эліта у Польшчы? Беларуская эліта сярод гэтых аўтахтонаў. Так, звычайна гэта былі прадстаўнікі рознай інтэлігенцыі беларускай. Так. У іх, на жаль, не атрымалася атрымаць мандатаў менавіта як зарганізаванай групе. Таксама былі спробы стварыць партыю. У 90-м, здаецца мне, годзе была створана беларускае з'ядночэнне дэмакратычнае, то бок беларускі дэмакратычны саюз. І гэтая партыя мела прадстаўляць інтарэсы беларусаў, але там па розных прычынах у іх не атрымалася атрымаць такой шырокай падтрымкі сярод менавіта зацікаўленых асобаў, то бок беларусаў польскіх, так. І ў 2003-2004 годзе гэтая партыя спыніла сваё існаванне. Окей, а ці былі нейкія ўспешныя кейсы, магчыма, на мясцовым узроўні?
Вось наколькі я разумею, гэта ўсё вось Беласточчына. Так это практычна ўсё вось рэгіён Падляшша, так вось Хайнуўка, вось гэтыя ўсе месцы, так. На лакальным узроўні там беларусы дзейнічаюць увесь час. Калі вы, напрыклад, зойдзеце на старонку панствовай камісіі выборчай, вось і ўпішаце сабе там, напрыклад, там лакальныя выбары, там повят Хайнуўка, вось і паглядзіце спісы кандыдатаў. Вы просто пачытаеце імёны і прозвішча, і вось вы зразумееце, што Все нашы. Ну не то чтобы ўсё наша, але ну там сапраўды вельмі шмат этнічных беларусаў, бо гэта просто бачна, так, бо у іншых частках Польшчы вы не знойдзеце такіх імёнаў, так, ці прозвішчаў. І на лакальным узроўні беларусы там увесь час прадстаўлены. Адзінае, што гуляе злы жарт крыху тое, што беларусы крыху горш умеюць арганізавацца. То бок звычайна гэта не нейкія там беларускія арганізацыі ці там беларускія рухы там ці партыі, так. Просто гэта беларусы, якія вось кандыдуюць з іншых камітэтаў, напрыклад, там ці грамадзянская платформа, ці права і справядлівасць, ну і гэтак далей, так. Менавіта таму, дарэчы, здаецца, на дадзены момант і не было такіх вось прадстаўнікоў у польскім сейме, якія б характарызавалі сябе менавіта як прадстаўнік беларускай меншасці. Напрыклад, з нямецкай меншасцю, якая просто увесь час амаль што мае сваіх прадстаўнікоў у сейме. Вось, дарэчы, гэты сейм, вось цяперашні, гэта, здаецца, першы сейм у дэмакратычнай Польшчы, дзе няма прадстаўніка нямецкай меншасці. Тут павінна быць жарт пра Туска. Так, злы Туск. Але Туск Кашуб. Але Туск, так, ён не немец, ён Кашуб. Вось. Былі прадстаўнікі этнічныя беларусы, это беларускія дзеячы, вось, якія былі ў сейме, вось, нават шмат кадэнцый. Ось, і так, і тут вось найбольш, здаецца, яскравы прыклад, гэта Яўген Чыквін, ось, Еўгеніюш Чыквін па-польску, які быў дэпутатам польскага сейма вось до 23-го года. Нічога сабе. Так, а якой партыі? Ён быў спачатку, здаецца мне, ад левых, там пару разоў змяняў партыі, таксама там, бо левыя таксама праходзілі праз трансфармацыю. Ось, і апошнюю кадэнцыю ён быў грамадзянскай кааліцыі. Вось. І на апошніх выбарах ён прайграў і ўжо не здабыў мандату. Чыквін дакладна падкрэсліваў, і было вядома заўсёды, што ён беларус, ён сябе утасамляе як беларус, ён беларускі дзеяч, вось, але гэта не было галоўным для яго. Вось. І, дарэчы, Польшча падтрымлівае меншасці, і на гэта выдзяляюцца адпаведныя грошы. Вось. І нават у мінулым годзе яшчэ тагачасны міністр замежных спраў Польшчы Збігнев Рау, выступаючы ў польскім сейме, падкрэсліў важнасць падтрымкі беларускай культуры, мовы і гэтак далей. Ну і гэта было вельмі крута. Пра беларускую меншасць зразумела, тэма з хітрынкай. Палякі з беларускімі каранямі. Чаму я спачатку узгадаў, што ў нас ёсць свой кандыдат у прэзідэнты Польшчы? Ну, зразумела, што гэта не тое, каб зусім не так, але ну, гэта ўсё ж такі не так. Але Шымон Галоўня сапраўды з беларускімі каранямі. Так, ты маеш рацыю, калі вось Шымон Галоўня стаўся маршалам польскага сейму, нават у беларускіх СМІ напісалі, што вось наш чалавек, просто вось прадстаўнік карэнных беларусаў, так скажем так. Але мы ўжо некалькі там размаўлялі пра Шымона Галоўню, так, што я нідзе не знайшоў нейкай звесткі, дзе ён бы сказаў, што ён беларус. Ён вельмі падкрэслівае сваё паходжанне менавіта з Падляшша. Ось, ён вельмі моцна звязаны з Падляшшам. У яго нават фамілія, ну скажем так, вось, быў бы беларус з прозвішчам Галоўня, напрыклад, не ведаю, з Падгродна, так, ось, ну, ніхто б не здзівіўся. Ось, звычайнае прозвішча, так. Ён падкрэсліваў вельмі моцна, што ў яго ёсць карані, напрыклад, на тэрыторыі былога Великага княства Літоўскага, так, то бок Віленшчына, ось гэты абшар. Ну, карацей, я асабіста характарызаваў Шымона Галоўня як такі нашчадак першай Рэчы Паспалітай. Вось, калі мы ўсе ў едыным парыве шчасліва жылі ў адной дзяржаве, і вядома, што этнасы перамешваліся, таму у шмат каго з беларусаў, калі пакапацца, то там вось карані ёсць і польскія, і літоўскія, таксама у палякаў. Вось, асабліва вось з гэтых частак. Ты яшчэ казаў про Владзімежа Цімашевіча. Так, гэта былы прэм'ер-міністр Польскай Рэспублікі. Гэта той палітык, які пасля паводкі 97-го года сказаў, што трэба было купляць страхоўку. Ось, это ён.
Мы некалі казалі, там вы можете паглядзець вось выпуск звязаны з паводкай. Гэта не з яго быў спісаны адзін з персонажаў фільма нетфліксаўскага серыяла для Нетфлікса. Ведаеш, Там там мне былі здаецца, чыноўнікі. што вось у гэтым серыяле Велькавода там былі хутчэй такія збірчыя вобразы. Окей. Ось, так мне падаецца. Я глядзеў гэты серыял, і ён мне вельмі спадабаўся, але мне вось так зараз цяжка сабе ўзгадаць па шчырасці. Владзімір Цімашэвіч, ён ягоныя продкі вельмі моцна звязаны менавіта з усходняй часткай былой першай Рэчы Паспалітай. То бок вось Віленшчына, Гародня, вось гэты такі пас, так? Вялікая колькасць ягоных продкаў паходзіць з Ваўкавыску і Наваколля. Вось, і дагэтуль там жыве вялікая колькасць ягоных сваякоў. Вось, і людзей з прозвішчам Цімашэвіч. Так, ну, вельмі беларускае прозвішча, насамрэч. Да, мне кажется, у меня ці аднакласніца, ці ў садку. Так, то бок, тыповае прозвішча, мне здаецца, вось для асабліва вось гэтых паўночна-заходніх рэгіёнаў Беларусі. Так. Я таксама не бачыў нідзе, каб ён казаў адкрыта, што ён там беларус. Ён утасамляе сябе як паляк, гэта дакладна. Вось, але у беларускай карані, мне здаецца, у яго дакладна ёсць, ну, бо, як мы бачым, геаграфія кажа сама за сябе. Ну, і цікава знаходзіць такіх людзей, дарэчы. Ну, цікава знаходзіць, і мне здаецца, што гэта так ці інакш будзе значыць нейкі сентымент у стасунку да беларускай справы, беларускага пытання і беларусаў агулам. Бо з майго асабістага досведу я сустракаў цягам вось гэтых 18 гадоў жыцця ў Польшчы вельмі шмат палякаў, якія ў прыватных, больш блізкіх размовах распавядалі мне, што вось там у мяне ёсць там сваякі там пад Лідай, так, там, ось, ці пад Баранавічамі, ці там яшчэ недзе. Так. І вельмі цёпла адразу адзываліся пры беларусах, ну, бо свае людзі, скажем так. Чаму у пачатку відэа я сказаў пра Ёзефа Пілсудскага? Я думаю, што тыя людзі, якія больш цікавяцца гісторыяй, дакладна маглі гэта чытаць і ведаюць. І, ну, дарэчы, я сам часта сутыкаўся з тым, што, ну, Ёзеф Пілсудскі, ну, гэта ж наш. Што? Так. Блін, па шчырасці, я нават глядзеў украінскі падкаст «Комік плюс гісторык». У іх быў асобны выпуск пра Ёзефа Пілсудскага. І там сказалі, што ён украінец. Там нічога не было пра тое, што ён беларус. Па-першае, варта было б увогуле узгадаць, хто такі Ёзеф Пілсудскі, бо, ну, магчыма, не ўсе ведаюць. Ёзеф Пілсудскі – гэта нацыянальны герой Польшчы. То бок гэта отец, можна сказаць, адроджанай польскай рэспублікі ў 18 годзе. Дзеяч польскіх вось арганізацый яшчэ там рэвалюцыйных, так, і пасля рэвалюцыі, калі Польшча адрадзіла сваю незалежнасць, ён нават атрымаў такі тытул, які называўся начальнік панства, то бок начальнік дзяржавы. У там наступныя гады ён заўсёды быў такой ценевой фігурай, якая кіравала, скажем так, Польшчай крыху так з задняга сядзення. Так? Вось. Ён, дарэчы, здзейсніў пераварот майскі ў Польшчы і ўвёў рэжым санацыі. Ну, думаю, што, магчыма, некалі мы зробім настолькі рэтраспектыўны выпуск нашага падкасту, паглядзім. Калі вам цікава будзе, то пішыце ў каментарах пад гэтым відэа. У 91 годзе Белта, ведаем, што гэта... Беларускае тэлеграфнае агенцтва. Беларускае тэлеграфнае агенцтва, так. Абвесціла сенсацыю. Сенсацыю, якая проста павергла ў шок усіх жыхароў Беларусі, Літвы і Польшчы. Так. Было абвешчана, што Пілсудскі беларус, і што ён не проста беларус, а што ён сам даслоўна гэта напісаў і пад гэтым падпісаўся. Твой тон быццам бы кажа, што гэта не зусім праўда. Я зараз табе скажу цытату. Карацей, у пратаколе дапроса 19-гадовага рэвалюцыянера Ёзефа Пілсудскага у 1887 годзе ён напісаў даслоўна: «Зваць мяне Осіп Осіпавіч Пілсудскі. Ад роду маю 19 гадоў. Паходжанне дваранскае, беларус». Вау. Вау. Так, і вось з гэтага моманту пачалася вось гэтая гісторыя, дзе сцвярджаецца, што Ёзеф Пілсудскі беларус. Бачу такія меркаванні, што гісторыкі кажуць, што окей, дакумент, напрыклад, арыгінальны, ўсё добра,
Ну але ўсё ж таки допрос гэта не тое, чаму трэба так спецыфічная рэч і не заўсёды можна так добра давяраць. Але вось мне таксама было цікава меркаванне, ёсць такі прафесор Александр Хацкевіч. Ён пісаў, што ідэалізаваць гэтыя пратаколы нельга, бо пры допросе, асабліва калі там прымяняюцца яшчэ нейкія сродкі, то скажем так, чалавек напіша ўсё, што захоча, так? Ось, і таму даслоўна у гэта верыць, лепш не верыць, так? Але дакладна вядома, што, напрыклад, Ёзеф Пілсудскі ведаў беларускую мову і на ёй выступаў. Ось. Таму, скажем так, ягонае паходжанне я б таксама называў бы нашчадак ВКЛ. Вось просто ідеальны прыклад, бо я думаю, што ў яго там, калі пакапацца добра, там будуць дакладна і беларускія карані, і літоўскія карані, і польскія карані. То бок як у мяне. Окей. Ёзеф Пілсудскі станоўчая ж фігура ў гісторыі. У гісторыі Польшчы дакладна станоўчая, і гэта нацыянальны герой. У кожным амаль што горадзе, здаецца мне, ёсць абавязкова Ян Павел II і амаль што абавязкова ёсць Ёзеф Пілсудскі. Таму, скажем так, гэта вельмі важная гістарычная фігура ў гісторыі Польшчы. Прыемна думаць, што ўсё ж такі нейкая сувязь з Беларусі яго ёсць. Конечно. Што ты скажаш пра першага прэзідэнта Нарутовіча? Вось, дарэчы, я таксама бачу меркаванне, што Нарутовіч таксама беларус. Гэта першы прэзідэнт Польшчы? Так, гэта першы прэзідэнт Польшчы, які быў прэзідэнтам толькі 5 дзён, і яго забілі. Гэта ў якім годзе? Гэта было ў 22-м годзе. 1922. 1922, конечно. Так. Ён быў даслоўна 5 дзён і быў забіты Элігіушам Невядомскім. Гэта быў такі дзеяч нацыяналістычны тагачаснай Польшчы. Так. І што пра яго вядома, што ён беларус? Я бачу такое меркаванне, што вось часам, калі недзе там разгортваецца нейкая дыскусія на тое, што вось якія пра першых кіраўнікоў говорю Польшчы, пра польскую гісторыю, то бачу такія галасы з боку беларусаў, што так вось два першыя кіраўнікі Польшчы беларусы. Ось так, што і Пілсудскі, і Нарутовіч. І тут скажу шчыра, што адносна Нарутовіча у мяне ёсць падазрэнне, што так крыху так нацягваюць справу, бо я не бачу нейкіх сур'ёзных пацверджанняў. Ён дакладна меў паходжанне, як тады казалі, жмуцкае, так, то бок Літва, так, Літва. Ён быў там, здаецца, са шляхты, вось з тых зямель, якія заўсёды былі жмуцкімі, то бок літоўскімі. Так, сур'ёзных пацверджанняў, што ён менавіта беларус, я не бачу, але вельмі часта сутыкаўся з гэтым сцвярджэннем. Давай крыху напрыканцы нашага выпуску паразмаўляем пра беларускую эміграцыю, вось, і новай валны, і ўвогуле, якой яна была, вось, там, не ведаю, з 94-го года, з беларускай незалежнасці. Што кажуць палякі пра беларусу? Вось мы ведаем шмат апытанак, што быццам беларусам не давяраюць, у нас быў пра гэта выпуск нават. Так, быў. Але быццам быў ўсё ж такі ў беларусу паляку шмат супольнага. Вялікі цень увогуле на стасунак палякаў да беларусаў кладзе пачатак вайны, вось, вядома. І увогуле тое, што цягам апошніх, скажем так, парачкі гадоў вельмі моцна змяняюцца стасункі паміж палякамі і украінцамі, а беларусы едуць прычэпам. Бо палякам не ўсім, канешне, але вялікай колькасці палякаў цяжка адрозніць увогуле. Яны ўвогуле не разумеюць розніцу нават. І для них усход да ўсход. Гэта як для некаторых, напрыклад, англічан, калі ім распавядаеш пра ўсходнюю Еўропу, для іх існуе рака Одар, і ўсё чырвонае далей. Яны не бачаць, што тут ёсць шмат краін. Стасунак да беларусаў, як мы ўжо некалі казалі, ён заўсёды быў хутчэй больш пазітыўным, альбо нейтральным, што таксама добра. Я, дарэчы, памятаю адзін артыкул, такі даволі сур'ёзны, ён быў апублікаваны на партале Анет яшчэ на пачатку 20-го года. То бок увогуле да ўсіх хваль міграцыі. І ён быў такі сапраўды вялікі, вельмі добра распісаны, і у ім распавядалася пра тое, што беларусы для Польшчы это вось проста ідэальны і найлепшы імігрант. Бо і там было так даволі падрабязна распісана, бо, па-першае, вельмі блізкая культура.
вельмі блізкія мовы, то бок значна меншы вось гэты моўны бар'ер. Так, беларусы там был таксама вось даслоўна падкрэслівалася, што беларусы вельмі хутка вывучаюць мову ў асноўным. Вось. І вельмі добра інтэгруюцца ў грамадства. Так? І тут, ну, дарэчы, я таксама ўжо некалі казаў, што у беларусаў ёсць такая рыса, якая і наш плюс, і наш мінус. Мы добра асімілюемся. Ось. З аднаго боку, так, гэта дазваляе нам вельмі добра інтэгравацца, устроіцца, убудавацца ў грамадства, стацца ягонай часткай. З іншага боку, гэта прыводзіць да таго, што вось будучы такімі распрошанымі, хутка губляем нацыянальную ідэнтычнасць. Давай напрыканцы крыху паразважаем. Беларусаў стала больш у Польшчы, і як гэта можа паўплываць на вось нейкую там палітычную суб'ектнасць? Ці будзе больш людзей, там, не ведаю, намагацца патрапіць у польскі сейм, увогуле неяк, не ведаю, стварыць гэтую партыю беларусаў, магчыма. Здаецца мне, што ідэя з партыяй, ну, хутчэй за ўсё, не так шмат усё ж такі людзей. Мне здаецца, што патрэбна было б яшчэ больш. Плюс не асабліва веру, што вось партыя нацыянальнай меншасці ў Польшчы магла б нешта дасягнуць. І здаецца мне, што гэта таксама магло б выклікаць нервовую рэакцыю польскіх ультраправых, напрыклад, розных. Ну, хаця б такой жа канфедэрацыі, так? І пры гэтым тлумачэнні, што не ідзе гаворка пра нейкі там захопы і гэтак далей, ну, не дапамаглі б хутчэй за ўсё. Дакладна, ужо ёсць прыклады, калі беларусы, напрыклад, кандыдавалі ў польскі сейм вось цягам там апошніх там гадоў, так? Увогуле, калі чалавек атрымоўвае польскае грамадзянства, ну, вось як я, натуралізаваны польскі грамадзянін, і я атрымоўваю ў пакеце ўсе правы паляка, акрамя там парачкі выключэнняў. То бок, ну, я ніколі не змагу стаць польскім прэзідэнтам. Але дэпутатам можаш? Депутатам, конечно, я могу стаць депутатам, міністрам. Здаецца, што нават для прэм'ера няма ніякіх абмежаванняў. Маючы на ўвазе, што ўжо былі спробы, ось, а толькі невялікая колькасць беларусаў Польшчы мае так насамрэч грамадзянства, так? Але з цягам часу, ну пакуль што, але з цягам часу, калі людзі пажывуць 10 гадоў, 15, інтэгруюцца ў грамадства, атрымаюць грамадзянства, ну дакладна з'явіцца нехта з палітычнымі амбіцыямі і ну насамрэч было б вельмі файна, калі б у польскім сейме быў хаця б вось адзін проста вось нейкі дэпутат, так, які ці дэпутатка, так, які зможа выйсці на трыбуну сейму і там просто вось нешта сказаць добрае ў бок беларусаў. Так, я думаю, што з часам мы гэта дакладна пабачым. На лакальным узроўні беларусы ўжо існуюць, вось, і заўсёды будуць існаваць. І ўвогуле, дарэчы, вось у гэтым артыкуле, про які я хвіліну таму згадаў, падкрэслівалася, што беларуская меншасць, яна такая ў Польшчы крыху забытая. Вось, яна незаўважальная крыху, так? Але там распавядалася, што насамрэч магло б здавацца, што яна не існуе, але яна ёсць. Яна як той суслік. Так, ось, так, яна недзе там, недзе ёсць, ціха нешта робіць свае справы, ось, просто, скажем так, ну, не дае повадаў, каб моцна звярнуць на сябе увагу, бо звычайна гэта адбываецца ў негатыўным кантэксце. У наступным выпуску анансуем, будзе першы выпуск, калі ў нас будзе госця, гэта будзе выпуск на такую даволі складаную тэму, я б сказаў, якая так падзяляе быццам і польскае грамадства, як мінімум польскіх палітыкаў. І не толькі польскае грамадства. І не толькі польскае, да. Вось, дзякую вам за прагляды. Мы вельмі рады, што вы застаецеся з намі, падтрымліваеце нас. Учора праваслаўныя вернікі таксама святкавалі каляды, таму хацелі пажадаць усім праваслаўным таксама ўсяго найлепшага. І таксама са свайго боку нагадваю, што падтрымка нашых патронаў на сервісе Buy Me Coffee для нас неверагодна важная. Мы удзячны кожнай і кожнаму за вашу падтрымку. І калі вы яшчэ гэта не зрабілі, то далучайцеся да сям'і нашых патронаў. Дзякуй вам. Распавядзі, я менш разумею. Пічка гэта пічка. А. Гэта мы вырежам.